Скрыпнік Сафія. Новодворская базовая школа. Уладзімир Дубоўка. Люблю вясну. Люблю вясну. Люблю я лета. А больш за ўсё люблю я восень. Яна ўсім людзям са свету у дарунак плён зямлі прыносіць. Сады, палеткі, агароды, дык і лясы густыя нават даюць працоўнаму народу свае плады з красой яскравай. У чырвань золата ўбраны стаяць у пушчах нашых дрэвы, а панад імі несціхана гучаць вясёлыя напевы. І сам ты песняй адгукнешся, бо перапоўнена ёсць сэрца. А калі трапіш на Палессе, дык песня хваляй разліецца, бо анідзе, хоць свет прадзі ты, такога хараства не ўбачыш. Усё ў Палессі яму скрыта, яго радзіма тут, не іначай. Яно ў гаях, яно ў крыніцах, яно ў кілімах верасовых, да неба з песняю імчыцца, старой і разам вечна новай. Людзям прыносіць асалоду, дае ўпэўненасць і сілу. Народ палескі — гэта волат, яго і гора не схіліла. Разважны, горды, працавіты, ён перамог усе пакуты. На ворага хадзіў у бітвы, хоць вораг быў аж вельмі люты. Ён у змаганні браў натхненне да дзей выдатных і да працы. Сушыў балоты, біў каменні, каб лепшай долі дачакацца. Яго жаданні і лятункі гараць у казках самацветах, як неўміручыя дарункі народатворцы і паэта.